прывітанне, гэта Чык-чырык, бла-бла-шоу на Еўрарадыё, у якім Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў распавядаюць вам пра самыя цікавыя, самыя важныя тэмы і падзеі тыдня словамі твітарскіх. Твітарскія за словамі ў карман не лезуць. Так, ну, давно нас не было, але, слухай, паднабралася трошкі падзеяў цікавых, але лета, таму як бы шмат што можна цікава распавесці. Я б сказал, што у нас сёння такі выпуск, у ім баланс, у ім ёсць сур'ёзна, ведаеш, да, сур'ёзна, а ёсць трускаўкі там. Ёсць трускаўкі. Чакай, трускаўкі, я лічу, гэта таксама вельмі сур'ёзныя тэмы. Это крайне сур'ёз. Але пачынаем з 9 жніўня. Да? Ну, няхай сёння яшчэ не 9, але 9 хутка. 5 гадоў новай Беларусі. Джипсенкоў прапануе зладзіць гастрафест. Так. А ён, напэўна, будзе. Ну, і каго ж Джипсенкоў прапануе туды запрасіць? Барбекю-зона ад Сергея Ціхановскага. За барнай стойкай Роман Протасевич, конечно. Бачылі мы такое. Трансляцыя канцэрта Макса Каржа са стадыёна Нарадовы. Это ў Варшаве 9-го. Канцэрт Макса Каржа якраз вот, думаю, конечно, цікавае супадзенне. Ну, так. А яшчэ, калі там паглядзець, што белымі літарамі і чырвонымі літарамі і зноў белымі літарамі на афішы напісаны тэкст, то наш. Слухай, ну вось так, бачыш, тут адзін былы палядзняволены Не, увогуле твіт такі класны, цікавы, да, пра тое, як за 5 гадоў все змянілася, і толькі Макс Корж, вот ён быў на стадыёне Дынама, да, а цяпер ён на стадыёне Нарадовым. Таксама, ёсць змянілася. Неулоўная змена. Калі ён выступіў на новым нацыянальным футбольным стадыёне ў Менску, все наперадзе. Аравак прапануе дадаць да гастрафеста дамашнія настойкі ад Чалава, прадказанне судьбы ад Шрайбмана. Прабачце, ён робіць настойкі? Я вас не ведаю. І направду, што Джипсенкоў папраўляе, што Чал это па піве. Ну, магчыма, нейкія, как это, советы сомелье. Может быть, инсайды некие. Вот, инсайды, да, гид по крафте. Ну, да, а что, да. Шрайбман будет предсказывать, что один старый дед с каждым днем все ближе и ближе до... Харты 97, вот то, что ты зараз сказал. Деда засталося на 3 дни. То бок, прикладно до 12-го. Мне кажется, у Шрайбмана было такое, что с каждым днем Лукашенко дед наближается до земли. До смерти. До земли. Это, конечно, предсказание вельмі магутна. А прадказанні, піша Джипсенко, таксама ёсць адмысловы чалавек. Тут я не разумею, калі яшчэ гумар Джипсенкова. Можа быць, хтосьці, ён мае на ўвазе некую таралагіню. Мы ўсе майстры па прадказаннях. Пашпарт новай Беларусі неспадзявана ізноў уварваўся ў навінавыя зводкі. Што-небудзь, можа быць, цікавага там. Ну... Можа быць, а можа і не. Бай Максім піша, Губазік заявіў пра затрыманне 2 магілёўцаў, нібыта яны ехалі ў краіну, ну, ў Беларусь, відавочна, да? З пашпартамі новай Беларусі. Добра, што не па пашпартах. Так слухай, это реально, я сабе эту навіну уяўляю так, што як бы людзі, аўтобус ідзе, там, я не ведаю, з Літвы, з Польшчы, аднекуль, да, і на мяжы. Да. Меднікі, каменны лог. Что это такое? Карнікі робяць болей рэкламы для дакумента, чым офіс. Робіць выснова Бай Максім. Я б так не сказаў. Ну, калі затрымліваюць людзей, это хутчэй ўсё ж такі антырэклама. Што праўда, канешне, там, як высветлілася, літаральна праз некалькі хвілінаў пасля таго, як з'явілася першая навіна, да, і пашпарты там рознага фармату. Адзін такі рэальна квадратны, ну, квадратны пашпарт, да. Другі больш падобны, але ні той, ні гэты не адпавядае дызайну пашпарта новай Беларусі, які выдае пашпартны. Яны так хутенька, видимо, паспрабавалі. Ну, бачу, ужо ёсць... Ай, квадратны, ну, давай, хай будзе квадратны. Ужо ёсць каляровы прынтер у Губазіка, відавочна, што могуць раздрукаваць... Улічваючы колькасць людзей, якія адплачваюць свае, так бы мовіць, грахі. Ай, да я думаю, просто з чыёй-небудзь кватэры вынеслі, хутчэй за ўсё.
Вось і карацей правакацыя аказалась такая вельмі грувасткая, шытая белымі ніткамі. Адна цікавасць толькі што за затрыманыя. Ці сапраўды людзей затрымалі, ці гэта просто все ад пачатку да канца як бы і пастаноўка, інсцэніроўка. Экс-Ярац вось цікавую думку запускае. Неяк піша, я лічу пашпарт Новай Беларусі фігнёй, але тое, што прапаганда яго падрабляе, каб паказаць, што гэта экстрэмізм прымушае задумацца, што не ўсё так адназначна. То бок нейкая важная штука, як бы... Не, вы толькі пашпарт Новай Беларусі не бярыце, а то вот там затрыманне. Ну, ведаеш, вось акурат гэта навіна пра неякасную падробку і апраўданне і тлумачэнне дэмакратычнымі сіламі, што вось тут літары выходзяць за межы поля, а у нас не выходзяць, а вось тут гэта, а тут тое. Все ж таки, я лічу, не варта было так казаць, бо наступны раз яны падробяць больш прафесійна, больш якасна, і ўжо як бы, ну, придумляць штосьці будзе складаць. Увогуле есть такая версія, Алексей, направду, што на старонцы Вікіпедыі, на артыкуле «Пашпарт Новай Беларусі», там у якасці ілюстрацыі якраз таки стары гэты дызайн з надпісам «Republic of Belarus». Я думаю, што хлопцы з Губазіка реально не заморочивались вообще просто, да? Ну, взяли с Википедии, это ж Википедия, достоверная крыніца, вось, і спампавалі. Тым больш, што доступ да персанальных дадзеных усіх беларусаў у Губазіка, я думаю, ёсць. Конечно. Таму ім наклепаць такіх пашпартоў з усімі. Губазік пачаў выпускаць пашпарты Новай Беларусі, атрымліваецца. І не трэба за іх плаціць 97 €. Да, і з сапраўднымі данымі беларусаў, і вось гэта ўсё. Як мы і пачалі з таго, як все перавярнулася за 5 гадоў, вось так, сябры. Губазік друкуе пашпарты Новай Беларусі. Але будьце пільнымі. Ну, не ўсё так з гумарком можна абмяркоўваць, шчыра табе скажу. Ініцыятыва BuyHelp ведала пра затрыманне ў Беларусі летам 2024 года свайго валанцёра, які валодаў чуллівай інфармацыяй, але не папярэдзіла пра гэта ні атрымальнікаў дапамогі, ні сваіх валанцёраў, ні іншых чальцоў міжнароднага гуманітарнага фонду, піша генітальны экстрэміст. Ну, зараз так, з BuyHelp у іх увогуле яны вельмі так неадназначна паўстаюць у медыапрасторы. То што было, глядзі, спярша была інфармацыя ад дзяржаўных прапагандыстаў беларускіх пра нейкі зліў даных. І Алексей Лявончык, кіраўнік ініцыятывы BuyHelp, казаў, што ніякага зліва не было. І высветлілася, што рэальна ніякага зліва не было. Так. Але, ну, зліў это калі залазяць в комп, памповваюць даныя, ці нехта з каманды кажа, просто я табе дашлю. Да? Вось. А просто затрымалі чалавека. А вот далее пачынаюцца пытанні. Ён валодаў чуллівай інфармацыяй, як ты сказаў. Валодаў чуллівай інфармацыяй. Ну, назваць гэта зліў або не зліў. Гэта не зліў, але вот тут ужо у меня реально з'яўляюцца пытанні. Да? У цябе чалавек сядзіць, знаходзіцца фізічна ў Беларусі, лепш так сказаць, все ж таки. Хаця, калі яго затрымалі, ён, у прынцыпе, сядзіць у Беларусі ўжо ва ўсіх сэнсах. Да? Вось. І ты не робіш нічога, каб ну, пры яго, не дай Божа, затрыманні, ніякія даныя, ну, то бок ёсць жа выдаленыя доступы, там, шыфраванне, да все, што заўгодна ёсць. Але даныя людзей апынаюцца ў сілавікоў. Працягвае генітальны экстрэміст. Крыніца кажа, што ў жніўні 2024 года затрымалі, займаўся размеркаваннем дапамогі, на яго камп'ютары знайшлі ўсю інфармацыю пра атрымальнікаў дапамогі. Я, конечно, думаю, што не ўсю, але... Ну, сказано, это прыгожа, гучна. Да, атрымаўшы з кампутара базу дадзеных, сілавікі з кастрычніка па снежань нібыта правялі вобшукі і допыты ў больш як 50 чалавек. Гэта былі пераважныя экспалітвязні і іх сваякі. Все яны праходзілі па адміністрацыйных артыкулах і... Ну вось, бачыш, вось яны і раскрыліся. Больш за
50 чалавек, яны правялі допыты і вобшукі. Вось, значыць, наконт іх інфармацыю і злілі. Вот я так і думаю, што калі таксама вот пішуць всю інфармацыю, так атрымліваецца, значыць, не всю. Чалавек Да, 18 тысяч чалавек пісаў Левончык за вось апошнія там 5 гадоў, я не ведаю, атрымалі дапамогу праз BuyHelp. А таму неправільна пісаць всю, то бок у гэтага валанцёра знайшлі даныя на 50 недзе чалавек. Па крымінальнай справе праходзіла 3 чалавекі, звязаныя з BuyHelp. Вось. Ну і далей можна далей прачытаць у генітального экстрэміста. Да, шукайце генітального экстрэміста ў Твиттары, як бы гэта не гучала. Занудный окулярик пишет: не первый случай и не последний, к сожалению. Не помыляется той, кто ничего не робит, сябры. Переигрываешь. А з іншага боку, вось тыя затрыманыя гэта людзі, у іх ёсць сем'і, іх ёсць знаёмыя сваякі, і ім ад гэтага ні холодна, ні горача. Ад таго, што не памыляецца той, хто так, нічога не робіць, да? Безумоўна. І ад таго, што десяткі тысячаў людзей, дзякуючы BuyHelp, і дзякуючы ім таксама атрымалі дапамогу. Ну вось пра гэта піша парадаксальнасць. Юлія Матузова. Ну, затрымалі ж усяго 3 чалавек, як напісаў Левончык, да? Ну, а вось гэта цынізм. Гэта ўжо цынізм, шчыра кажучы. Я разумею ягоную значнасць і ягоную міласэрнасць, не ведаю, як гэта назваць, ці што, але, ну, гэта цынізм, прабачце. Ну да, чаму 3 чалавекі, гэта значыць, можна пагрэбаваць, да? А ведаеш, мне асабіста гэта нагадала сітуацыю Ізраіля і Палестыны. Тут я, конечно, зараз выходжу на вельмі тонкі лёд, але, ну, вельмі шмат пішуць пра тое, што ахвярамі там удараў Ізраіля па Палестине сталі там розныя лічбы, 10 тысяч, 50 тысяч палестынцаў. Зразумела, дарэчы, што эта статыстыка, ёй палестынцы маніпулююць, там ніякіх нармальных падлікаў няма, і можа быць там столькі, можа быць столькі. І ніхто не піша пра... Все уже забыліся пра тое, з чого это все пачалося, што 7 кастрычніка 2023 года палестынцы забілі 1200 ізраільцян. Вот быў гэты тэракт падчас музычнага фестываля, ўварвання там і так далей. Ну, конечно, тут 1200, а тут 50 тысяч, да? Ну, параўнайце. Як бы, хто нарабіў больш зла, да? Так все нарабілі зло, але чамусьці пра меншае. І вось Левончык таксама. Ну, мы ж дапамаглі 18 тысячам чалавек. Не, безумоўна. А тут 3 затрыманых. Гэтых заслугу ніхто не адмаўляе, але... Типа статыстыка, як это, статыстычная хіба просто. Але тут невядома як, і што, значит, нічого не рабіць? Ну, вот это дзіўнае апраўданне. Так. Правильно. І вось, дарэчы, астравецкі гастрафізік. Нешто у нас гастратэма сёння з сюжэта ў сюжэт, да? У рэйтынгу маніпулятыўнай лухты змена лідара. Хай пасядзяць, бо Лукашенко можа кагосьці яшчэ арыштаваць, ужо больш не ў лідарах. Цяпер топ узначальвае: так, мы забілі болт на бяспеку, але гэта вайна і на ёй гінуць людзі. Ну, то бок, мы супрацьстаім рэжыму, які затрымлівае людзей. Калі мы увязваемся ў гэтую барацьбу, то, конечно, будуць ахвяры. Як бы, да? Вот. Але, слухайце, я думаю, што можна рабіць все, што ад нас залежыць, і вось у выпадку бяспекі... Я думаю, што трэба рабіць все, што ад нас залежыць. Гэта ўсё удасканальваць, і пра гэта гаворка вядзецца, з 2020 года. Сур'ёзна. І ўсе памыляюцца ў адным і тым жа месцы. Нягледзячы на тэхналагічнасць. Ну, а што это за месцы? Это людзі. Ну, да? Так. Все памыляюцца ў адным і тым же месцы, ты маеш рацыю, акрамя, дарэчы, Гаюна. Вот там факап, так факап. Вот. А ўсе астатнія памыляюцца сапраўды ў адным месцы, просто прыходзяць губазікі. Ну. І мне задоўга яшчэ да вось гэтага кейсу распавядалі пра іншыя справы, што просто як вылічалі тых, хто, напрыклад, падрываў шафы. Ну, калі Расія пачала перавозіць войскі праз Беларусь, да, і вось гэтыя шафы на чыгунцы, так. Трансфарматарныя, там ці якія, рэлейныя. Да проста у гарадах, якія навокал гэтай шафы, шлі па ўсіх. Вот, хто
засвяціўся там сям у нейкіх спісах быў адміністрацыйку за палітыку атрымліваў, да? Вот так, да. І у тэлефоне умоўна у аднаго чалавека знайшлі там чат з нейкімі іншымі людзьмі, да? І вот так вот як бы раскрылі і затрымалі. А ну, кейс Гаюна все ж таки іншы. Пра гэта піша, дарэчы, хлопец у шортах. Ужо няма сілаў і нерваў найпанатаў, якія бяруць на сябе адказнасць за жыццё і бяспеку беларусаў, ябвацаю і старанна ўсё замоўчваюць. Ты ж усяго-то жыцці і волі людзей. А для іх гэта проста бізнес і нічога большага. Ну, як бы нават складана нешта дадаць. Пасля этого, да, дадаваць і каментаваць. Хлопец у шортах працягвае. Яшчэ раз, зразумела, што ты сам павінен быць у адказнасці за сваё жыццё. Але гэта элементарныя працэбы з бяспекай, пасля якіх садзяць дзесяткі, а то і сотні і тысячы чалавек. Гэта не гульня на кампутары, гэта не як ступіць у какашку, гэта жыццё людзей. Вось такая сітуацыя. І я тут згодны. З аднаго боку, канешне, Алексей Левончык зрабіў вельмі шмат справы карысныя, яшчэ з ковідных часоў і працягвае рабіць. Да? З іншага боку, ну, калі працэсы пастаўленыя так, што затрыманне аднаго чалавека цягне за сабой 50 допытаў, я памятаю, нам, калі ў школе распавядалі пра мінскае падполле, што там ячэйкі былі па 3, па 5 чалавек. І адзін з гэтых людзей кантактаваў толькі з чалавекам з іншай ячэйкі. Мінімізаваць гэтыя... Да, то бок, ну, калі затрымлівалі там іншых людзей, яны ўвогуле нікога не маглі выдаць. Калі затрымлівалі гэтага, ён мог выдаць толькі там аднаго, яшчэ там, з кім ён кантактаваў з іншай ячэйкі. Трэба лепшыя практыкі мінскага падполля вось укараняць. Таксама мінскі падполь любая дзейнасць вядзе і можа прывесці да нейкіх стратавых ахвяраў. Ну, гэта трэба разумець. Слухай, піша тутэйшы. Калі там са скрадзеных сервакоў Тутбаю пачнуць людзей судзіць за кантакты з рэдакцыяй да 2021 года, таксама будзеш гэтую мульку распаўсюджваць. Глядзі, у прынцыпе, ёсць што адказаць. Гэта рэчаіснасць, калі купа аматараў, это типа Левончик, да, пакутуе у барацьбе з дзяржаўным апаратам. Адказнасць і віна выключна на рэжыме. Окей. Можна з гэтым пагадзіцца? Можна з гэтым пагадзіцца. Вот, да, але ад гэтага таксама гэтым затрыманым не холодна і не горача. Ну да, но мы калі просто пачынаем сварыцца на Левончыка, мы забываем, што людзей сажае рэжым. І зноў такі, і называць хлопцу ў шортах, ці хто гэта напісаў, які ведае, напэўна, лепш за Левончыка ўсё пра кібербяспеку, ну, калі ласка, калі вы маеце досвед, экспертызу, досвед і веды, дапамажыце, бо мы гуляем на адным баку, я так думаю. Тэма даверу, канешне ж, узнікае ў звязку з гэтай сітуацыяй. Кожны факап такі робіць людзей менш упэўненымі, іх выкрэслівае ўвогуле з палітычнага актывізму, з нейкай барацьбы. Але гэта працуе ва ўсе бакі. Не толькі там. Там. Гісторыя ад Wow Hot Shots. Так. Вчера ездила на босоногую тропу. Алексей, ты чуў што-небудзь пра такія рэчы? Я чуў, калі мне мой дзядуля пакойны о 7 раніцы летам на лецішчы кажа, пабеглі ў лес на прабежку. Я спрабую там штосьці абуць. Он кажа, не, босонож. Вось у мяне там была босоногая тропа. Слухай, в лесе ж больно, там же шишки. Ну, але гэта такі масаж. Масаж. Да? Ясно. Крыцей, здымаеш абутак, пакідаеш і ідзеш у лес. Ну, ты ведаеш, такое, для гарадскіх нерафінаваных неафітаў. Ужо выходжу і насустрач ідзе кампанія і чую. Мы, вядома ж, давяраем нашим братам-беларусам, але красоўкі я возьму з сабой. Не танныя,
Рызыкнуў нават Чувак рызыкнуў такое сказаць пры версію вау-шоц. агучыць, якой нацыянальнасці былі гэтыя папутчыкі. Думаеш? Мгм. Ну, ладно, не распальвай. Мне здаецца, што ў кожнага нашага гледача зараз узнікла свая нацыянальнасць нейкая ў галаве. Пішыце Не ў выключана, што ў большасці Пішыце ў каментарах. адна і тая ж, да, але ўсё ж таки распальваць не будзем. Ну, а дзяўчына піша, да каму всрались твои тапки вообще? Што ты сабе дазваляеш, гад, не давяраць беларусам, Якія, прабачце, здымалі абутак, калі на лавачку. на лавачку. падымаліся. І што хто-небудзь скраў гэты абутак Ну. з-пад лавачкі? Не было такіх выпадкаў. Вот беларусаў з лавачкі скралі, да, і пасадзілі, а абутак... А абутак, вот Да, нават гэта- калі іх пасадзілі і дагэтуль потым там і праз 15 стаіць пад сутак лавачкай. выпусцілі, а абутак да гэтага часу там стаяў. Ёсць іншае меркаванне. Вось Марынат Фіялетавы піша, што ўзяла б з сабой абутак чыста з меркаванняў, што раптам птушачка Мгм. ляціць ці яшчэ што-небудзь. Ну, так. Не ведаю, дождж пойдзе, Мгм. ветрам здзьме Нормально, і так далее. нормально. Ўсё ж таки са сваім абуткам як бы несеш і спакайней. Ну, сцежка ж скончыцца басанога. Але ж тут было агучана, Мгм. што матывацыя іншая, не Іншая, птушка, не ветер, не дождж, а беларусы. Беларушка. Птушка Да. беларушка. Птушка-беларушка. Ну і законнае меркаванне ад лікчк. Ды як вы ўвогуле ходзіце па гэтым басаногім тропам? Грыбок нагцей, пазногцяў для вас пусты гук? Мусіць жа быць адэкватлівая грэбавасць у дарослых людзей. А то бок калі абуцца ў чужыя кеды няма грыбку пазногця, ці што? Это ты маеш на ўвазе, што калі хто-небудзь скрадзе Ну, кросы. Это вот злачынныя беларусы, яны рызыкнуць чужым грыбком. Ну, сябры, карацей, з гэтага сюжэта мы даведаліся, па-першае, пра тропы Што ёсць такі басанож, Мгм. да, па-другое, што не такая ўж у беларусаў і бесспрэчная рэпутацыя безумоўных коцікаў. Ну, нарэшце, да важных, актуальных, Так? летних тэм. А то ж мы... Денис Лагунович пишет: нет моих сил терпеть больше, поэтому О, выскажусь. так. Клубника идет по пути помидора. А вось гэта сур'ёзна. Я Вось ўжо я казаў, што гэта сур'ёзна. Я тут крыху нават згубіўся. Клубника идет по пути помидора. Мы глядим мультик Чиполлино. Я не ведаю, что отбывается. А оказывается, что Денис заўважыў, что с часом клубницы губляют смак и душу. Мгм. Кожны год Кожны ён год. з'ядае вельмі шмат клубніцаў, Трускавак. трускавак. Мы, дарэчы, у адной з папярэдніх Трускавак. праграм падымалі праблему называння клубнікі ў розных Ну. рэгіёнах Беларусі. Карацей, гэтыя клубніцы робяцца ўсё горшыя і горшыя. Іх робяць вялікімі, Мгм. агромнымі, пазбаўляюць паху і клубнічнага смаку. Мгм. Чарэшні яшчэ трымаюцца. Может быть, ён просто не так шмат чарэшняў з'ядае, Ну што, сябры, згодныя? у адрозненне ад трускавак. А ведаеш, калі шмат з'есі трускавак, ты ўжо як бы і Слухай, не звычайна, адчуваеш звычайна, смаку. калі шчыра такое чуеш ад людзей, якія з Беларусі пераехалі ў нейкія іншыя краіны, ну вот типа ў Расію, напрыклад, да? Мгм. Всё гумовае, Мгм. там Мгм. клубніцы не маюць смаку і гэтак далей. Рэцэпт ад папулярнага блогера Дениса Блішча, сябры. Так, давайте. Набываю небуйныя клубніцы Мгм. адмыслова і кайфую, как встать. Коску пропустил. Как И встать? кайфую, как встать. Видать, как встать. Как Окей. встать кайфуе Денис Блищ. Але, конечно, оторвался смешно. Как встать? Денис, паспрабуй ужить Встать. ноги. М. Я думаю, что атрымаецца. Ты ўсё ж таки не такі ўжо яшчэ дзед, каб ужо не встаць увогуле. А памідоры ўжо не выратаваць. Факт, у Грузіі былі смачныя. Слухай, а можа быть гэта не справа ў гэтых ягадах ці ў гародніне ці ў памідорах? А ў чым справа? А ў нас справа. А што это Ну значыць? бо вось гэтая показка усім вядомая, што а памятаеце,
у дзяцінстве пламбір быў смачны, трускаўкі былі смачныя, памідоры былі смачныя, гэтак далей, гэтак далей. А зараз-то ўжо, не дзяцінства. Слухай, с такім падыходам нават не атрымаецца нешта парэкамендаваць нашым слухачам і гледачам. Все ж таки я засяроджуся на парадзе Дзениса Блішча. Набывайце невялікія па памеры клубніцы і будзе вам шчасце. А вось памідоры ўжо не выратаваць. Наступны сюжэт прылецеў, а дакладней прыплыў да нас з Барановича. Увогуле, калісьці, я табе скажу, калі мы яшчэ все жылі ў Беларусі, працавалі на навінах, на навінавай стужцы, Барановичы гэта быў горад з проста максімальным крыміналам. Проста кожны дзень адбывалася нейкая дзіч. 4 мужикоў вырашылі прагуляцца праз горад галашом. Кто-нибудь там взял топор, сякеру и зарубил там соседку. Это Баранович. Это вот прям ты ведаешь, что сюжет оттуль. Сённяшні сюжет нашмат больш цікавага. Спокойны, у Барановичах поплыла фигура чыгуначніка, якую недавно усталявалі у горадзе. Была вялікая навальніца, сябры, не толькі ў Барановичах, па ўсёй Беларусі. Давайте паглядзім, што ж, як чыгуначнік зменяя профессию и плыве. На маленьком плоту сквозь бури, дождь и грозы, взяв только сны, грезы. Дадам трошки да барановіцкага вайбу контексту, так. А уяві, калі б ён паплыў на барановіцкай лодачцы. Это ты маешь на увазе... это с сосиской. Хот-дог. Хот-дог. Культовая классика, конечно, не спрачаюся. Чорны лебедь робіць акцэнт на кірунку, у якім хутчэй за ўсё плыве гэты чыгуначнік, піша. І гэты спрабуе змыцца з Беларусі. Класна. Змыцца. Слово ужытае. Да. Быў чыгуначнікам, стаў капітанам дальняга плавання, піша нам Астра Вейферер. Пад тэму з піратаў з Карыбскага мора было б больш эпічна. Сябры, сапраўды было б больш эпічна, але мы вам не будзем мантаваць, таму што нас YouTube забаніць за аўтарскія правы, калі мы... Давай я магу проста агучыць, тады можа не забаніць. Давай, глядзі. Давай. Мы пускаем гэтае відэо, а ты... Давай. Таратата, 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 таратара, таратата, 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 таратара, таратата, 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 таратара, таратата. Ну, я б, конечно, на месцы Ютуба забаніў нас менавіта за гэта, але... Я чыста заспяваў, Здесь все будзе добра. Куды ж паплыў чыгуначнік з Барановичаў? Іван Шыла звяртае ўвагу на флешмоб, вялікі флешмоб у Твиттары. І не толькі ў розных соцсетках. Значыцца, людзі адзначаюць еўрапейскія гарады, у якіх... краіны, у якіх яны пабывалі. І вось у спісе гэтых еўрапейскіх краінаў чамусьці адсутнічае тая краіна, якая пазіцыянуе сябе ўвесь час як цэнтр Еўропы. Я памятаю, было такое шоу на БТ на скрыжаваннях Еўропы. Ну, карці, няма нашай Беларусі у пераліку краінаў еўрапейскіх з гэтым флешмобам. А колькі там, 30 краінаў? Раз, два, три, 4, 5, раз, два, три, 4, 5, 6. 30 краінаў. Недзе мы звярнулі, сябры, не туды. Я нават ведаю, дзе. Не, ну, можа быць, у 1795, можа быць, у 1917, можа быць, у 1994. Это мы звярнулі туды. Вот туды. А далей ужо паварачвалі, як это, паварот не туды. Можа, у 94. Можа, у 94. Я, здаецца ж, так і сказаў. Карацей, людзі па ўсім свеце неяк не разглядаюць Беларусь. Што робяць беларусы у адказ? Уласны флешмоб. Юлія Матузова пытаецца, а як у вас? Спадзяюся, яшчэ будзе магчымасць наверстаць. І пра што гэта яна? Вось пра такі флешмоб.
глядзіце 30 беларускіх гарадоў. да Ну таксама І ты- абраныя. адзначаеш. І я так скажу, што я не быў з гэтых 30 гарадоў у 3. Нічого Мне ўжо, сабе. в прынцыпе, навёрстываць Нормально. асабліва і няма А куды. я не быў у 12. Ну вот, Алексей, атрымліваецца, не пажыў ты нават, не паспеў, не паездзіў па У Беларусі. Віцебску не быў. О, Ніводна ну, разу. ладно. Як же славянскі базар Не. у Віцебску Not не, for me. не завабіў цябе. Ну, спадзяюся, што яшчэ будзе магчымасць, сябры, у нас ва ўсіх дабіць гэты флешмоб, зрабіць 30 з 30, ну а хто ў Беларусі, сябры лета, колы вам у руки і наперад. Крэва, гальшаны, все вас Красны чакае. бераг. Красны бераг, вот ты згадаў. Дзе ён увогуле знаходзіцца, Ён гэты красны бераг? у Клічаўскім ці Крычаўскім раёне. Ці гэта самае, это Дзесьці задачка ўсход з зорачкай Это ведаеш такая, так, як у алімпіядах ёсць такое пытанне, на якое нельга даць правільны адказ, калі ты не ведаеш загадзя гэтага правільна адказу, то бок такое спецыяльнае пытанне, якое каб зразумець ці не засталіся. Ты мяркуеш, што няма такого горада ў Беларусі, Ёсць. красны бераг, і все, хто адзначаюць яго ў флешмобе, у красным беразе яны типа чытары, яны жыхары красна бераг, там вось на мапе вот такой вот такой вот реально маштаб павяліч будзе вот такой. Не. Але гэта цікавая ідэя, дарэчы, у такія флешмобы ўключаць нейкі горад, якога не існуе, ці краіну, якая не існуе, і ўсіх, хто яе адзначыў, да? записваць у чытару. Сябры, апошняя тэма і яшчэ адзін флешмоб. Флешмоб міжнародны, у якім паўдзельнічалі беларусы. Флешмоб гучыць так. Unpopular food opinions that will get you in this position. Непапулярнае меркаванне пра ежу, якое цябе завядзе ў гэтую пазіцыю. Гэтае становішча. Калі ты такі... На цябе накіраваны Да, гэта маё меркаванне. лёзы. А на цябе з усіх бакоў накіраваныя нажы нейкія, да, і шаблі. зорыкі. Джипсенкоў. Беларускае піва норм. Ну да. Ну я бы Джупсенкова накіраваў бы вось гэта. Я накіраваў. Што яшчэ прапануюць? Генітальны экстрэміст. Дранікі оверхайп, они того не стоят. Ну за такое... Оверхайп гэта... Оверхайп. Гэта значыць пераацэненыя. Пераацэненыя? Пераацэненыя дранікі, яны таго не вартыя. Ну за такое я б... Якія ёсць старадаўнія спосабы катавання ў беларусаў, як бы адмыслова для гэтага чалавека. Вот, што яго чакае. І версія ад палінатара, значыць, непапулярнае меркаванне, тое, што ў беларускіх эмігрантаў няма настальгіі па беларускіх прадуктах. Прынамсі, у Польшчы амаль што ўсё смачнейшае. А вось тут пагаджуся. Так ты пагодзішся, але нажы падыходзім па адным. Дастатыя. Не, слухай, ну калі вось штосьці прыводзяць з Беларусі, па-перша, там, ну, што тычыцца салодкага. Вельмі шмат стала цукру, вельмі шмат стала пальмавага алею, і гэта далей. Это есці немагчыма. І ў Беларусі асабліва немагчыма было есці. І гэтак далей. А што тычыцца астатніх, ну так, сапраўды, якасць прадуктаў у Беларусі вельмі пагоршылася, маім меркаваннем. Жах. Ну, на жаль, мне амаль нічого не прывозяць, таму параўнаць не магу. Гэта на тваім сумленні і на сумленні таго твітарскага, чый твіт мы зацытавалі. І нарэшце, істота Б піша, што у такой пазіцыі, у такой сітуацыі яго твітар заўсёды, што б ён не напісаў. Так. Дарэчы, сябры, якраз гэта твіт мы хочам адзначыць як найлепшы твіт гэтага тыдня. Менавіта. Сапраўды, твітар гэта такая соцсетка, дзе ніхто не лезе за словом у кішэні, дзе ўсё на сустрэчных твой твіт будзе успрыняты ў штыкі. Кожны твой твіт будзе скарыстаны супраць цябе. Сябры, гэта была праграма Чык-чырык. Бла-бла-шоу, у якім Алексей Сапрыкін, Павел Свердлоў распавялі вам, чым дыхае
беларускі сегмент соцсеткі X. Я наш Твиттер. Smells like дранікі. Сябры, мне Да здаецца, сустрэчы. было цікава. Да сустрэчы пакуль.